Ой, ось гэта ўсё, бачыце, это ўсё столькі кніжак. Это ўсё я напісаў тут у Польшчы на польскай мове. Трэба было тлумачыць пра Беларусь. І калі я адкрыў кніжку апошняй, калі пішуць расійскі гісторык, я в ogóle ў Расіі ніколі не быў, ніколі не жыў у Расіі. І зараз я передаю слово спадару Юрасю Ліхтаровичу з Беларускай служби польскага радыё, які будзе мадэратарам у нашай дыскусіі, і спадару, уласна, спадару Міколу. Дякую, вялікі спадарства, што з намі яшчэ раз. Добрый вечер усім удзельнікам. Добрый вечер, спадар Мікола. Добрый вечер. Яшчэ раз прадстаўлюся. Юрий Ліхтарович, журналіст беларускай рэдакцыі польскага радыё. Хацеў, сапраўды, ініцыятыва форуму правядзення такіх сустрэч з вельмі цікавымі знакавымі асобамі вельмі, на маю думку, заслужаная. Ну і сёння заяўлена шмат тэмаў, ужо нават прыйшлі і першыя пытанні, але я думаю, што, можа быць, мы пачнем з абмеркавання той тэмы, якая была заяўлена як галоўная, так? Якім чынам, як можна зрабіць навуковую кар'еру, будучы ў іншай краіне. Вось, спадар Мікола, можа быць, вы распавядзіце пра свой шлях і можаце штосьці падказаць, таму што, як мы ведаем, сёння шмат беларусаў прыехала ў Польшчу, гучаць розныя лічбы, але гэта, напэўна, нашмат больш, чым у вашыя часы. То вось, як у вас так сталася, што вы былі вымушаныя пачаць рабіць навуковую кар'еру за мяжой? Ведаеце, ўжо, калі не памыляюся, амаль 50 год. Я прыехаў сюды яшчэ перад салідарнасцю, калі адбываліся гэтыя падзеі, таксама паўстала салідарнасць, ваеннае становішча было ўведзена, я таксама тут быў. І таму, каб не быць галасным, я тут падрыхтаваў, ось, паглядзіце. Ой, ось гэта ўсё, бачыце, это ўсё столькі кніжак, і не ўсё, самае цяжкае просто не памяшчаецца. Это ўсё я напісаў тут у Польшчы на польскай мове. А прыехаў я сюды маладым чалавекам, это былі зусім іншыя часы. У той час трэба было тлумачыць пра Беларусь, што такая. Сёння десяткі тысяч беларусаў толькі ва Вроцлаве. А тады я быў практычна адзін. Нават здарылася такая дзіўная рэч, што адзін з выдаўцоў выдаваў такую вельмую кніжку, сказаў: калі мы напішам, што вы беларус, гэта на палякаў не зробіць ніякага ўражання. Таму, што могуць ведаць беларусы пра Польшчу? Напішам, што вы расеец, што вы расійскі гісторык. І таму-то кніжка, я адмовіўся. Але пазней, калі ўзяў гэтую кніжку у рукі, я вам пакажу. Кніжка гэта вельмі важная. Кніжка гэта пра варшаўскае паўстанне. Для палякаў паўстанне варшаўскае 1944 года. Гэта самая вялікая падзея, мне здаецца, 20-го стагоддзя. Больш таго я скажу, гэта велізарная трагедія. І да сённяшняга дня на гэтую тэму палякі спрачаюцца. Ці тых, хто арганізаваў гэтае паўстанне, ставіць трэба ім помнікі, і ці трэба іх судзіць, і трэба іх нейкім чынам асуджаць. Так што кніжка была вельмі важная. А кніжка была прысвечаная, як паўстанне бачылі з Крамля. І я паспрабаваў упершыню практычна ў польскай гістарыяграфіі паказаць палякам, што, якім чынам глядзеў на гэтае паўстанне Крэмль, Сталін і ўсё яго атачэнне сталінскае. Вось. І калі я адкрыў кніжку апошняй, калі пішуць расійскі гісторык, я в ogóle ў Расіі ніколі не быў, ніколі не жыў у Расіі. Але вось так, для таго, каб кніжка лепш падавалася, зрабілі з мяне расійскага гісторыка, і пазней гэтая расійскасць, яна як бы качавала з адной кніжкі да другой,
поздней там я уже поправил, уже белорусский историк, альбо некоторые нават пишут российский историк, народжены на Беларуси. Так что тут шмат... Але спадзяюся, цяпер уже такіх праблемаў няма. Палякі уже хіба ведаюць я Беларусь. думаю, что нема. Я думаю, что нема. Хотя, ведаете, я довольно частый гость на разных телевизийных программах, и раптом наш просто отчиняется у кишени пистолет. И ведущий говорит, ну, вот сегодня у нас российский война с Россией. И сказать, что я Беларусь, конечно, когда скажут, что российский историк, российский политолог, ну, конечно, для слухачоў это больше выглядае больш аўтарытэтна. Ну, і часам бывае такое. Нічого не зробіш. Гаспадар Мікола, вось тады карыстаючыся, што вы пачалі размову пра гэта, бо тут нават ёсць такое пытанне да вас, прысланае перад форумам, про тое, што чым культурна адрозніваюцца палякі, беларусы і расіяне. То бок, скажам, вось вы кажаце, што блыталі раней беларусаў, расіянаў, то цяпер ці ёсць у польскім грамадстве разуменне, што ёсць адрозненне паміж беларусамі, расіянамі? Як вы гэта адчуваеце? Ёсць, конечно, ёсць. Зразумела, не сярод інтэлігенцыі, але сярод простых людзей, якія не ведаюць, дзе гэта Беларусь, што это за Беларусь, чаму яна не подлеглая. Ёсць, конечно. Польскае грамадства, ну, я бы сказал, конечно, живучи у цэнтры Европы, это сучасная нация, але мне здаецца, что колькасць інтэлігенцыі сярод палякаў, яна меншая нават, ніж сярод беларусаў. А колькасць людзей з вышэйшай адукацыі у Польшы не такая вялікая. Зараз это ўсё мяняецца, і палякі як бы сёння столькі універсітэтаў і прыватных і непрыватных з'явілася, але быў час, калі за Бугам на Беларусі, у Савецкім Саюзе распаўсюджанне вышэйшай адукацыі была больш шырокая, ніж тут у Польшчы. Польская вышэйшая адукацыя, она была больш ценная і больш рэдкая. Вось можна так сказаць. Так что як бы існуе две Польшчы. Польская інтэлігенцыя, якая больш, ну, ведаеце, і каго толькі і Кастусь Каліноўскі, і Міцкевіч, і Касцюшка, і Пілсудскі, то все людзі, які нарадзіліся там у нас практычна на Беларусі. Интеллигенция, конечно, ведая, нечто выключается час от часу, конечно, ведая, але простые люди не заўсёды, я бы так сказал, ведаюць. И трэба тлумачыць, трэба падкрэсліваць. Тым больш, что, ведаеце, быў такі час, калі ніхто з беларусаў не гаварыў на роднай мове. Нават сярод польскіх беларусаў, для якіх родная мова, но была такой паперкой лакмусовой их национальности. Але было распаўсюджана такая, ну, якія мы беларусы, мы частка расійскага народу. Тым больш, што такія думкі былі і сярод значнай часткі праваслаўных святароў. Тут хця яны паходзілі з Беластотчыны, здавалася, яны павінны былі быць вельмі моцнымі беларусамі. Але аказалася, што не так проста. Сёння не. Сёння, конечно, калі Расія пачала гэтую страшэнную вайну, вядзе вайну, конечно, польскае грамадства разумее, што Беларусь – это асобная краіна, беларусы – это асобны народ. Ну і, ведаеце, мы пачалі размаўляць на ўласнай, на народнай мове. Ведаеце, у нас ва Вроцлаве, здаецца, 20 000 гавораць беларусаў, даволі шмат. Але у нас існуе нядзельная школа на беларускай мове для тых, хто хоча вывучаць беларускую мову. І калі мы сустракаемся, людзі, якія ніколі не размаўлялі па-беларуску,
русифікаваныя беларусы, яны ламаючы язык, яны ламаючы намагаюцца гаварыць па-беларуску. Все для сёння, для кожнага беларуса гаварыць па-беларуску гэта паказнік тваіх палітычных поглядаў. І гаварыць па-расейску сёння нават неяк сорамна. Нават ты, якія ніколі не гаварылі па-беларуску, пачынаюць гаварыць па-беларуску. Спадар Мікола, Знак часу. а калі можна вярнуцца вось да навуковых тэмаў, вы сказалі, што 50 год ужо, і вось пытанне, што таксама вы распавялі, што пачыналі, было складана і трэба было тлумачыць, што такое Беларусь, то вось, на вашу думку, якая цяпер сітуацыя, што чакае тых навукоўцаў альбо тых беларусаў, якія прыязджаюць у Польшчу і хочуць тут паспрабаваць будаваць, падоўжыць сваю навуковую кар'еру? Ведаеце, я у сваёй навуковай кар'еры прайшоў некалькі этапаў. Быў такі момант, я пачаў займацца вельмі важнай тэмай для палякаў, як аказалася, пазней можна пра гэта скажу. І неяк мне не хацелася падкрэсліваць свайго паходжання, сваёй беларускасці. Думаю, каго гэта цікавіць? Тым больш, што моя першая жонка, якая ўжо, на жаль, адышла ад нас, на жаль, памёрла, вось, яна была полькай, і ў доме мы размаўлялі по-польску. Был нават такі момант, калі мой сын прыйшоў да мяне і сказаў: татусь, давай не будем говорить на это. Ну, мы с ним по-расейску размаўлялі. Давай позже. Ну, неяк сорамно говорить. И я неяк думал, трэба забыть это ўсё, зрабіцца нормальным полякам. Это была страшэнная помылка. И вось на самом пачатку мне хацелася усім тым, якія прыехалі сёння сюды, даць самую галоўную параду. Ніколі не адракайцеся ад уласнай мовы, ад уласнай нацыянальнай свядомасці, ад уласнага народу, ад уласнай нацыянальнасці, ад уласнага народу. Заўсёды заставайцеся. Гэта дапаможа вам у кар'еры. Палякі гэта патрыятычны, нацыяналістычны народ, я вам скажу. І палякі вельмі цэняць тых, якія ніколі не адмаўляюцца ад сваёй нацыянальнасці. Тыя, якія пробуюць зрабіцца палякамі, ну, сапраўды, і прозвішча на Беларусі, і мова даволі блізкая, і шмат людзей, асабліва там з Гародні, з Бярэсця, і я таксама, я сам з Бярэсця, мы былі выхаваныя на польскім тэлебачанні, на польскім радыё. Польская мова, ну, была туж за мяжой, яна была зразумела. Перайсці на польскую мову даволі было не цяжка. Але ніколі не рабіце. Заўсёды заставайцеся беларусамі. Ну, это не датычыцца польскай нацыянальнай меншасці. Тых палякаў, нашых суайчыннікаў, палякаў з Беларусі. Яны, конечно, павінны быць палякамі. Але беларусы, якія захочуць адмовіцца ад роднай мовы, это будзе велізарная памылка, і гэта не будзе спрыяць вашай палітычнай, асабліва навуковай ці іншай кар'еры. Заўсёды падкрэслівайце і ганарыцеся сваім народам, ганарыцеся сваёй мовай, сваім паходжаннем. Нягледзячы на тое, што сёння Беларусь перажывае вельмі цяжкія часы. Ну, на Беларусі, ну, запанавала цемра, калі можна так сказаць. І часам палякі рэагуюць: ну што вы за народ, такі беларусы, 30 гадоў пад гэтым бацькай жывеце і нічога не можа зрабіць. Ёсць такія погляды на Польшу. І таму да беларусаў, да некаторых, беларусы гэта не украінцы, якія змагаюцца за зброяй у руках, а беларусы. Не, падкрэслівайце, што беларусы гэта тыя, якія таксама усталі з каленаў. Гэта таксама народ, які змагаецца.
змагаецца, ну, в тым сэнсе, як гэта магчыма. Бо змагацца са зброяй мы практычна нема ў нас магчымасці, бо той зброі папросту нам ніхто не дае. А калі нехта дае, то змагаемся там, дзе гэта магчыма, на Украіне. На бацькаўшчыне практычна той зброі няма. І няма магчымасці зараз змагацца. Тым больш, што, ну што тут гаварыць? Тым больш, што ёсць за спиной Лукашэнкі стаіць Путін, і лёсы беларусы вырашаюцца сёння, як лічаць некаторыя, не ў Мінску, а, на жаль, у Маскве. Не ведаю, конечно, мы павінны змагацца, але пакуль в Москве пануе тоталітарны рэжым Путіна, я думаю, што тоталітарны рэжым на Беларусі ці аўтакрытычны рэжым на Беларусі можа быць в нейкім сэнсе пэўны сваёй, упэўнены ў сваёй моцы. Такая сітуацыя, на жаль. Вось. Зразумела. Ну, але яшчэ застаючыся ў вось гэтых справах навуковых, то, скажем, ну, вось такі прыклад. Заставацца беларусам зразумела. Ну, але гэта чалавек, які прыехаў і спрабуе рабіць кар'еру ў польскамоўным асяроддзі. І тэмы, скажем, беларускія гісторыкі могуць іншымі тэмамі цікавіцца, ў Польшчы іншая тэма, то вось як тут знайсці для сябе, ну, месца для сябе некае такое, ну, так, менавіта, як знайсці для сябе тут месца такому беларусу, які прыязджае ў Польшчу? Самае галоўнае, і гэта не ўсе ведаюць. Я думаю, што мы у рамах Беларускага універсітэта будзем рабіць спецыяльныя кансультацыі для тых, якія хочуць займацца навуковай кар'ерай. Будзем дапамагаць шукаць універсітэты, каб абараніцца, каб працягваць сваю навуковую кар'еру. І памятайце, што Польша – гэта краіна Еўрапейскага Саюза. Гэта дэмакратычная краіна, якая зацікаўленая, каб усе разумныя беларусы рабілі тут кар'еру. І не абавязкова, каб гэтых беларусаў апалячваць. Тут такога няма. Конечно, польскае грамадства вельмі рознае. Ёсць такія і польскія нацыяналісты, якія гавораць, што беларусы гэта заходняя Беларусь, гэта сапсаваныя палякі, а ўсходняя Беларусь гэта зусім расейцы. Ёсць і такія, якія гавораць нейкія рэчы. Але галоўная частка, сумленная частка, польская інтэлігенцыя, дэмакратычная польская інтэлігенцыя, яна зацікаўленая, каб мы захавалі сваю нацыянальную ідэнтычнасць. Бо чым больш будзе паспяховых беларусаў у Польшчы і ў Еўропе, тым лепшы і лягчэйшы будзе шлях Беларусі да сапраўднай незалежнасці, да сапраўднай дэмакраты. І ў Польшчы, як і ў таксама іншых краінах Еўрапейскага Саюзу, існуе магчымасць, напрыклад, бараніць дысертацыі на 8 мовах. Падкрэсліваю, па-ангельску, па-нямецку, па-французску, па-расейску. Да сённяшняга дня гэта ніхто не скасаваў. І што цікава, па-беларуску. Я асабіста, напрыклад, удзельнічаў, каб не памыліцца, у 5 як рэцэнзент абаронах па-беларуску, бо сапраўды не так шмат у Польшы людзей, якія могуць прачытаць і могуць выступаць у якасці рэцэндэнтаў працах, напісаных па-беларуску. Нават такія, здавалася б, як можна абараніць у Польшы працы на тэмат беларускай літаратуры у Амерыцы. Але аказалася, што можна. Я якраз, хаця я не літаратуразнавец, ну, але неважна, бо та праца была гістарычна. Як гісторык я мог прыняць удзел. Можна па-беларуску. Так што
можна бараніць і по-беларуску, а калі для некаторых тэхнічных навукаў гэта цяжка, то можна і па-расейску. Нічога страшнага ў гэтым няма. Я тут лічу, што можна быць патрыётам Беларусі і гаварыць па-расейску. Тут нічога страшнага. Нават на Украіне. Некаторыя людзі, якія змагаюцца за Украіну, змагаюцца па-расейску і размаўляюць з сабой па-расейску і паміраюць і гавораць апошнія свае словы ў жыцці па-расейску. Можна быць патрыётам сваей айчыны. Такая ўжо ў нас гісторыя. Столькі гадоў нас русіфікавалі, і пазбавіцца ад гэтай русіфікацыі не так проста. Яшчэ пройдзе, я думаю, дзесяцігоддзі, пакуль мы не пачнем, калі беларуская мова будзе першая, галоўная, шанаваная ва ўсім свеце. А я упэўнены, што так будзе. Раней ці пазней. Вось. Так што я хочу падкрэсліць, што ў Польшчы рабіць навуковую кар'еру не так цяжка. І не так не абавязкова пераходзіць адразу на польскую мову. Конечно, лягчэй, калі перайсці, напісаць па-польску, бо ёсць такія тэмы, на якіх няма беларускамоўных рэцэнзентаў. Тут нічога не зробіш, тады трэба будзе перакладаць працу доктарскую ці кандыдацкую на польскую мову, але таксама няма трагедыі. Падчас абароны дысертацыі можна карыстацца беларускай, часам можна расейскай мовай карыстацца. Так што тут нічога няма страшнага. Палякі зацікаўленыя, каб беларусы працягвалі сваю навуковую кар'еру. І не толькі айцішнікі, і не толькі тыя, якія прыносяць даход. Таксама тыя, якія займаюцца беларускай, бо 19-17 мы 500 гадоў жылі з палякамі у адной дзяржаве. Это трэба памятаць. І толькі апошнія 200 гадоў жывем з Расіяй, з расейцамі. А 2,5 разы даўжэй мы жылі з палякамі. Так што і для гісторыкаў, для мовазнаўцаў, для літаратуразнаўцаў вялікія магчымасці тут. Так што наша беларуская гісторыя — это адначасна і польская гісторыя. І палякі зацікаўлены, каб ведаць нашу гісторыю, гісторыю нашага народа, нашу літаратуру, нашу навуку. Гэта таксама пашырае і іх веды. Спадар Мікола, а як выглядае вось сітуацыя з выбарам тэм? Бо вы якраз закранулі, што палякі зацікаўлены. Ну, а, скажем, чалавек, які прыязджае з Беларусі, можа мець крыху іншы погляд. Ці тут не бываюць супярэчнасці, так, што, скажем, польскія выкладчыкі, польскія навукоўцы маюць адзін погляд, а даследчык з Беларусі іншы? Ой, это уже сапраўды пытанне. Ну, як было ў вас у практыцы? Ну, так. То пан задаў мне пытанне, вы мне задалі пытанне. Это галоўная праблема паміж Польшай і Украінай. Тут асабліва гісторыя датычная Другой сусветнай вайны, але не толькі 19 стагоддзя, і тых усіх войн паміж палякамі і украінцамі. Тут існуе, на жаль, польскі пункт гледжання і украінскі пункт гледжання. Але, здаецца, з беларусамі такога няма. У нас няма паміж беларусамі і палякамі, на шчасце, вялікай крыві, як паміж палякамі і украінцамі, на шчасце. Але, конечно, польскі пункт гледжання, напрыклад, на гісторыю грамады, беларускай такой вялікай арганізацыі ў міжваеннай Польшчы, ён зусім іншы, ніж беларускі пункт гледжання. Пункт гледжання на гісторыю Другой сусветнай вайны таксама тут вельмі шмат розных поглядаў. Але скажу так, што падчас абароны дысертацыі
Падчас, напрыклад, канфліктаў падчас абароны дысертацыі. Сапраўдная абарона – гэта не тое, калі ўсе галасуюць за адзін погляд. Это тады, калі падчас абароны, калі падчас дыскусіі, падчас абароны гэтай дысертацыі разглядаюцца розныя погляды. І, на шчасце, польская навука, не ўсе, ёсць, конечно, у польскай навукі нацыяналісты, якія не хочуць рэагаваць на беларускі пункт гледжання, але пераважная большасць польскіх гісторыкаў, палітолагаў і іншых навукоўцаў у грамадскіх навукаў. Это люди вельмі адкрытыя для дыскусій. І беларускі пункт гледжання на гісторыю, нашу супольную гісторыю 19-20 стагоддзя, на ўсе гэтыя супярэчлівыя моменты. Ну, як, напрыклад, возьмем 17 верасня 1939 года. Я так думаю, что и калі Лукашенко не будзе, это будзе на Беларусі святам аб'яднання Беларусі. Але для палякаў это быў удар у спину. Чырвоная армія напала на Польшу, якая змагалася супраць нямецкай арміі. Это быў 4-й падзел Польши. І тут будзе 2 пункта гледжання, нічого не зробіш. Тут нормально. Так что для 17 верасня, калі пачалася так званы вызвольны паход чырвонай арміі ў заходнюю Беларусь, для беларусаў гэта одно, а для палякаў гэта зусім іншае. І нічога страшного. Я думаю, что для сапраўдных навукоўцаў існаванне 2 поглядаў на гэта нормальнасць, это палітычная, а галоўная навуковая нормальнасць. Так что, я думаю, не трэба гэтага баяцца. І яшчэ адзін вельмі важная такая парада для ўсіх тых, якія хочуць працягваць сваю палітычную кар'еру. Не пробуйте адмаўляцца ад сваіх поглядаў. Не пробуйте пераходзіць і уступаць. Палякі будуць вельмі нават шанаваць вас, калі вы будете аргументавана бараніць свае ўласныя погляды. Это вельмі важна. Калі нехта будзе адмаўляцца ад сваіх поглядаў і будзе пераходзіць на польскі пункт гледжання, я думаю, што гэта не дапаможа у палітычнай кар'еры. Ёсць людзі, не буду называць, якія, ну, скажем так, на Беларусі адстойвалі польскі пункт, беларускі пункт гледжання, калі пераехалі мяжу па палітычных, ці не па палітычных прычынах, яны змянілі свае погляды. Я не думаю, што гэта нормальная палітычная кар'ера. Я таксама мушу сказаць, што я у сваім часе пачынаў як савецкі гісторык. Я пісаў, памятаю, кандыдаткую сваю работу датычную першых 5 годок, разумеете. Конечно, это была нормальная советская праца с цитатами из Ленина, с цитатами из Брежнева и так далее, и так далее. Я, калі приехал у Польшу, я так само, ну, Польша социалистичная краіна. Я калі першы, это был 80-й год, калі я приехал у Польшу, уявите себе. Я калі сюды приехал и пришел у Институт гісторыі Вроцлаўскага университета, я не мог зразумець, что тут абсолютно яны нібыта члены партии, яны, ну, польская объединенная рабочая партия, так называлась эта польская коммунистичная партия, але яны зусім маюць іншы кругазор. Яны зусім інакш пишуць гэтую гісторыю. Хотя тут было зусім інакш, ведаеце. Ну, акрамя таго, тут у 80-м годзе был так называны другі абег. Это литература
якая выдавалася без цэнзуры. І, напрыклад, моя жонка працавала на вялікай фабрыцы, называлася Эльвро, якая прадукавала для ўсяго Варшаўскага договору кампутары. Вось. І там солідарнасць, спачатку падземная солідарнасць, а пазней уже легальная солідарнасць выдавала газетку, якая выходила 9 тысяч экземпляраў. І што цікава, эта газетка яшчэ прадавалася, і этой выдаўцы мелі доход. Я не мог поверыць. У нас у Советскім Союзе, калі мы там друкавалі нейкія там, ведаеце, журнальчыкі ці часопісы нелегальныя, это 3, 4, 5 экземпляраў на машынцы, увечары даеш, а раніцы трэба адабраць, і толькі знаёмым альбо сваякам. А тут, разумеете, ідзеш вуліцай, і на вуліцы стаіць нейкі хлопец 15-гадовы і прадае часопіс, і ніякай паліцыі, ніякай міліцыі. Тут была зусім іншая атмасфера. Я, ведаеце, я калі прыехаў у Польшу у той час, я папросту звар'яцеў. Мы сядзелі там з сябрам жонкі, такі Пётр Стажынскі, пазнейшы дысідэнт. І он, ну, я рассказывал там про гісторыю, там таксама нешта ведаў про тую гісторыю, про якую ў Савецкім Саюзе не писали. Ось, он говорит, так напиши. Я говорю, а так як же я напишу, меня ж тут посадят? Никто не доведаецца. І вось я ўжо ў 80-м годзе, ведаеце, ўжо пачаў пісаць да нелегальных польскіх газетаў. І можна сказаць, што асмялеў. Вось, бачыце, вот это з таго боку это мае кніжкі, а з гэтага боку это ўжо кніжкі, якія пісалі ўжо пра мяне, значыць, пра маю дзейнасць, пра это. І вось нават фільм знялі, які называецца «Шлякам праўды». Спачатку ён называўся «Прафесар», а пазней змянілі «Шлякам праўды». І гэта пра тое, як я заняўся сапраўды. Пра гэта палякі ніхто не ведаў. Мне, трэба сказаць, пашанцавала. І я думаю, што кожнаму з вас, які будзе працягваць сваю кар'еру, таксама, і хто не адмовіцца ад сваіх поглядаў, таксама павінна пашанцаваць. Кожны знойдзе нешта такое, што, напэўна, зацікавіць паляк. Бо я, ну, это уже было зусім даўно, ведаеце, я у гэтым Вроцлаўскім універсітэце выступаў з дакладам. И рассказываем им про национальную политику, про белорусизацию, про украинизацию. Практично в Польше это не ведали. У нас так само про это мало говорили. Никто не писал. Зараз уже нечто ведают. Але я сидел в архивах, я ведал. И когда писал про это свои первые пятигодки, немагчыма было не прочитать и про белорусизацию. Написать про белорусизацию ничего немагчыма было. Але прочитать. І вось професор такі быў, ён пазней быў рэктарам гэтага і маім найбліжэйшым сябрам Войцех Вжесінскі. І он мне задаў пытанне, ну што вы нам тут усё расказваеце, беларусы, украінцы, яўрэі, а былі ж палякі. І палякі, ну палякі ў Польшчы. А у нас там Менск, Москва, Ленинград, Советскім Союзе, палякі. І калі я поехаў, бо я в 80-м годзе прыехаў у Польшу, у меня в 80-м годзе нарадзіўся сын, я поехаў назад, каб скласці паперы на сталы побыт у Польшы. Оформіў усе гэтыя паперы, даў, значыць, у АВИР была такая арганізацыя, не ведаеце, існуе яшчэ гэты АВИР. Ось. А тут военное становішча. Ну, военное становішча, конечно, я там застраў на наступныя два гады. Ось. Але калі ён мне задаў гэта пытанне пра гэтых палякаў, я прыйшоў спачатку ў бібліятэку.
И до одной знакомой библиотекарки говорю: вот мне тут пытаются тесненькие книжки про поляков. И эта кабета, якая была так само полька, и она просто заплакала. И она говорит: боже ж ты мой, у нас тут гниє десятки книжек старых польских, выдаденных у 20-30-е годы. Никто ими ніколи не цікавится. А кто цікавился, уже давно загинул в лагерях и так само. А это уже были 80-е годы. За читание польских книжек уже никто не расстреливал, разумеете. А праз год уже и Горбачев, уже и перебудова, помирає Брежнев, помирає Черненко, помирає Андропов, разумеете. Все почалось. Все почалось. И тут я зрозумел, что у Советском Союзе была 1,5 миллиона поляков, яких, это я уже позднее дошел до этого, знищили у якости подчас так званой польской операции. И позднее, я это еще ничего не ведаю. Але у 90-м году это столько я выдал свою практично одну з самых важных книжек, якая называется «Перший народ укараны». Поляки – перший наказанный народ. Бо ні в один народ так не потерпел, як поляки у Советском Союзе у годы сталинских репрессий. Загинуло амаль 200 тысяч поляков. Это я все позднее открыл. А спочатку первые мои публикации были на тему польского дрожжения в Советском Союзе. Бо не все ведают, что в межвоенный период было одиное государство на целом свете, одиная держава на всем свете, за межами другой Речи Посполитой, за межами Польши, у яким польская мова была офиційною державной мовой. И этой державой альбо республикой была Беларусь. Коли нехта глядит белорусский герб до сегодняшнего дня, 37-му змянили уже этот герб, а до 37-го года на этом гербе было написано: пролетарии усіх країн, єднайтеся по-белоруску, по-російську и по-польску, пролетариуши усіх всіх країв лончтеся. И по-єврейську так само было написано. И поляки мели. Я нават, коли почал писать свою эту работу, здивился, что отбывалась полонизация белорусов. Так скардились белорусские националисты, патриоты, яких позднее расстреляли. У польских школах, яких у Беларусі было амаль 140, ведаеце, было амаль 40% детей не поляков, а белорусских детей. Потому что у польских школах было ніби вышэйшы ўзровень адукацыі, лепшае фінансаванне. Чаму это советская ўлада рабіла? Бо лічыла советская ўлада, что развитие польской национальной меньшости на Беларуси, на Украине и в інших регионах Советского Союза это будет таким дестабилизационным фактором супраць польски фашистовской, якія фашистской польски, якія тады называли, супраць польски Пілсудскага. И тому Дзяржынскі Койданаўскі район под Мінском переименовали у польский национальный район имя Феликса Дзяржынскага. Его называли Дзяржыншчызна советска. Тот подобный район створили
і на Украіне называлі Мархлевшчызна савецка. Другі польскі нацыянальны раён на Беларусі, там было толькі 49% палякаў. Ну, вядома, для савецкай улады патрэбна была як найбольшая колькасць палякаў, каб гэта стварыць. На Лепельшчыне таксама планавалі стварыць польскі нацыянальны раён. У Менску было шмат польскіх школаў таксама. Па-польску радыё, напрыклад, маці Станіслава Шушкевіча працавала, якая была выдатнай паэткай польскамоўнай, Хелена Романовская. Яна працавала на польскім радыё у Менску. Было такое польскае радыё у Менску. Беларуская кінастудыя планавала фільмы здымаць на польскай мове. І на ідыш таксама планавала здымаць фільмы. То есть было нешта такое у 20-е і да паловы 30-х гадоў, што лічылася, чым больш мы дадзім аўтаноміі гэтым палякам, нацыянальнай свабоды, тым гэта будзе таким дэстабілізацыйным фактарам супраць сусветнага імперыялізму. І ў сувязі з гэтым адбывалася таксама даволі шырокая, я бы сказал так, што практычна ўсіх беларусаў-католікаў залічылі ў палякі. На Беларусі у 26-м годзе паводле спісу каталіцкай царквы было 400 000 католікаў. Практычна ўсіх залічылі ў палякі. А беларускія дзяржаўныя дзеячы пратэставалі. Чарвякоў, і Ігнатоўскі, і таксама пісалі лісты ў Москву, што вось адбываецца. Ну і, конечно, пазней заплацілі за гэта сваім жыццём. Але што цікава, што і тыя польскія камуністы, якія праводзілі этую паланізацыю, пазней таксама скончылі у лагерах альбо былі расстраляныя. Практычна ніхто не перажыў гэтага перыяду. Но это было такое шчасце, што я знайшоў такую тэму, і я для палякаў адкрыў, можна сказаць, калі я пачаў пісаць свае гэтыя першыя кніжкі, былі такія, я вам сказаў, твердалобыя камуністы польскія, якія гаварылі, Іванов нешта выдумляе, якія палякі, якая аўтаномія, якая польская аперацыя, гэта ўсё няма нічога. Былі такія, якія гаворылі, гэта правакацыя. Напэўна, гэта Іванову КГБ падсоўвае нейкія дакументы, каб ён выдумляў, каб ён нешта такое. Былі такія, розныя былі. Але галоўна не звяртаць увагу на ўсе гэтыя размовы і працягваць займацца тым, чым займаешься. Ну і пазней гісторыя была такая, што Сталін прыйшоў да высновы, што няма сэнсу для палякаў даваць гэтую аўтаномію, што палякі ўсё роўна будуць палякамі, і калі пачнецца вайна з Польшай, а сталінскі Савецкі Саюз рыхтаваўся ўвесь час да вайны з Польшай, ўсё роўна трэба будзе, і палякі могуць адыграць ролю пятай калоны. То значыць, яны могуць выступіць супраць чырвонай арміі. Ну і пачалася польская аперацыя. Практычна з Дзяржыншчызны амаль усе тыя, якія тварылі эту польскую аўтаномію, былі выселены. Польскае насельніцтва, бо Дзяржыншчызна гэта ж была прыгранічная зона. І іх всех выселілі ў Комі, частку расстралялі. Ну, практычна па маіх падліках загінуў кожны другі паляк у Савецкім Саюзе. Але рэпрэсіі супраць польскай нацыянальнай меншасці на Беларусі былі непараўнальныя з рэпрэсіямі ў іншых рэгіёнах Савецкага Саюза. Тут рэпрэсіі былі
вельмі моцныя. Ну і трэба сказаць, што загінула вельмі шмат і беларусаў, якіх прымалі. На Беларусі вельмі распаўсюджанае прозвішча Міцкевіч, Луцкевіч, Статкевіч. Ну, для кагабістскіх, НКВДскіх следчых это, конечно, был паказнік польскасці. І гэтых беларусаў змушалі катаваннем прызнавацца, што яны палякі. Ну і каб паскорыць альбо пазбегнуць гэтага катавання, пазбегнуць пакутаў, гэтыя людзі прызнаваліся і гінулі. Ну, практычна можна сказаць, што не засталося амаль нікога у Дзяржынску з тых, якія тварылі польскую нацыянальную аўтаномію. Усіх практычна расстралялі. Ну і пры аказіі таксама і Чарвякову падчас, калі яго выклікалі, і ведаеце, што ён застрэліўся, вось яго говорили, што ён таксама спрыяў стварэнню польскай аўтаноміі на Беларусі, польскай фашысцкай аўтаноміі, як пазней. Аўтаномія была даволі значная. Нават тэатр был у Дзяржынску. Вы сабе уяўляеце, у сённяшнім гэтым Дзяржынску да вайны існаваў польскі вандроўны сялянска-калхозна-саўхозны тэатр, уяўляеце, на польскай мове. Ну і польскі тэатр існаваў у Чырвоным касцёле у Менску, польскі рабочы клуб быў у Менску. Аўтаномія была даволі шырокая. Усё гэта было знішчана. Ну і была знішчана сама польская камуністычная партыя. Практычна ніводная камуністычная партыя, якія ўваходзілі у Трэці інтэрнацыянал, не была знішчана. Толькі польская была забаронена і практычна ўсе расстраляны. З 3000 з паловай польскіх камуністаў, членаў польскай камуністычнай партыі, якія атрымалі палітычны прытулак у Савецкім Саюзе, это я пишу ў сваіх кніжках, выжыла толькі не больш як 100 асобаў. Все астатнія былі расстраляныя. Нават быў такі анекдот у Польшчы у міжваенны перыяд. Якое найлепшае сховішча для польскага камуністы ў 1938 годзе? Польскі астрог, польская турма. Бо тыя Гамулка, Берут, все тыя, хто тварылі пад кіраўніцтвам Сталіна пасля вайны польскую народную польскую рэспубліку, усе яны выжылі толькі для таго, што яны сядзелі ў польскіх турмах альбо у Бярэзе Картузскай. Бярэзе Картузскай таксама было шмат беларускіх патрыётаў. Мікола. Так што, бачыце, я думаю, што і Максім Танк, калі б не сядзеў у польскай турме, і там я не ведаю, хто там яшчэ, практычна усе яны бы, калі б знаходзіліся тут па гэтай бок мяжы, конечно, все б яны загінулі. Ось, так што такая была гісторыя. Ну, але, ведаеце... Ось, дарэчы, тут ёсць пытанні, якія ўжо да нас пераносяць у наш сучасны перыяд адносна і аўтарытарнай Беларусі, але ёсць і тэхнічнае. Я, можа, вось два пытанні зачытаю. Вы распавядалі пра тое, што ў Польшчы можна бараніцца на 8 мовах, тым ліку на беларускай і расійскай. І маем пытанне ад Алеся, ці фізікі і матэматыкі таксама маглі бы бараніцца на беларускай і расійскай мове. І яшчэ маем пытанне ад спадара Віктара, які піша пра тое, што ён бачыць, што ў Польшчы вось цяпер, дзякуючы такой вялікай эміграцыі, развіваецца беларуская проза, паэзія, ці спектаклі ставіцца, культура, можна сказаць, шырокая. І вось ён пытаецца, ці, на вашу думку,
Ці гэта паўплывае на сітуацыю ўнутры аўтарытарнай Беларусі? Ці наадварот з'явіцца две, скажем, традыцыі, напрыклад, літаратуры, беларуская і беларуская замежная, як это было ў савецкія часы? Вось два такія пытанні. Як бы вы адказалі на іх? Ну, першае пытанне. І мы гэтым будзем у межах універсітэта займацца. Усё залежыць ад навуковай рады. Калі ў навуковай радзе знойдуцца тыя, якія, трэба сказаць, што быў такі час, калі ўсе практычна навукоўцы у Польшчы разумелі па-расейску. Па-беларуску, можа, не, але па-расейску практычна ўсе. Сёння сітуацыя крыху змянілася, але тэарэтычна можна бараніць па-беларуску у любой галіне, не толькі. Але ўсё залежыць ад таго, ці згодзіцца кожная навуковая рада прыняць дысертацыю да абароны. А варункам у гэтым сэнсе павінна быць тое, ці ў гэтай радзе знойдуцца, ці кіраўнік гэтай рады можа знайсці у Польшчы, ці ён возьме на сябе. І тут, как говорится, мы з Александром Меленкевичем будем пробовать пераканаць кіраўніка гэтай рады, каб ён згадзіўся прыняць дысертацыю по фізіцы ці по матэматыцы, а мы дапаможам знайсці людзей, экспертаў, якія разумеюць расійскую ці беларускую мову по фізіцы і згодзяцца, але яны таксама павінны мець у сваім асяроддзі аднаго ці двух навукоўцаў, якія таксама разумеюць і згаджаюцца на рэцэнзаваць працу і прачытаць гэтую працу на беларускай ці расійскай мове. Все залежыць індывідуальна ад кожнай навуковай рады. Конечно, это праца. Это больш працы для кіраўніка рады, для членаў рады, ніж праца на польскай, там, на ангельскай мове ці на ангельскай мове. Але я думаю, што такая сітуацыя, ёсць вельмі шмат польскіх навукоўцаў, якія з вялікай сімпатыяй ставяцца для беларусаў у іх вельмі цяжкай сітуацыі сёння. І я думаю, што практычна на беларускай і на польскай і на расійскай мове таксама можна будзе абараніць у кожнай галіне. Конечно, для фізікаў і матэматыкаў легчэй было б бараніць па-ангельску. Гэта ясна. Але абсалютна не выключана. Устава польская прадугледжвае 8 моў, на якіх Польшы могуць адбывацца абароны дысертацыю. Але ўсё залежыць ад кожнай навуковай рады. Это адказ на гэта пытанне. Другое. Это вельмі цікавае пытанне. Ведаеце, я, акрамя таго, што пішу гэтыя кніжкі, з'яўляюся таксама старшынёй фундацыі, якая ўжо, каб не памыліцца, амаль 15 год запар арганізуе ва Вроцлаве фестываль беларускай культуры. Фестываль незалежнай беларускай культуры. Калі мы рабілі першы фестываль беларускай культуры, это амаль 15 год таму назад, гэта усе, хто удзельнічаў у гэтым фестывалі, это былі людзі, якія прыязджалі з Менску. З Менску, з Бярэшця, з Гародні, з іншых гарадоў. І фестываль заключаўся ў тым, каб пазнаёміць палякаў з дасягненнямі не толькі афіцыйнай той лукашэнкаўскай, прабачце, што так говорю, но афіцыйнай культуры. Але і тых запрашалі тэатры, якія іх там не надта пераследавалі, але якія там
былі вольныя тэатры, можна так сказаць. Вось мастакоў, якіх яны таксама мелі цяжкасці, пісьменнікаў, якія пісалі не толькі тую прозу, якую ахвотна друкуюць дзяржаўныя выдавецтвы. Вось. Але і афіцыйныя прыязджалі і купалаўцы да нас, і іншыя тэатры таксама, але это ўсё было для палякаў. Вось гэтымі днямі таксама ва Вроцлаве адбываецца фестываль беларускай культуры. І тут, конечно, буквально літаральна учора падчас сустрэчы беларускіх пісьменнікаў на чале з Владимиром Некляевым, Некляев так сказал: а ці ёсць палякі? Было, здаецца, 1 ці 2. Все былі а саля была поўная. Там было больш за 100 чалавек. І практычна мы ва Вроцлаве маем цяпер і тэатр аматарскі беларускі, і сваіх мастакоў, і такіх сусветна вядомых. І, ведаеце, ну і Владимир Некляев, мне здаецца, першы беларускі паэт на сённяшні дзень таксама. Кожная сустрэча з ім — гэта свята на беларускай вуліцы ва Вроцлаве. Гэта на заняткі беларускай мовы запрашаем пісьменнікаў беларускіх з Варшавы, з Белагастоку, і Арлова, і спадарню Ваданосаву. Ну, сапраўды, выдатныя людзі прыязджаюць да нас. На сустрэчах з беларускімі пісьменнікамі, но саля, ну, я не ведаю, не все не могуць змясціцца, 200-300 асоб. Ось, зусім іншых. Так што на это пытанне скажу: беларуская культура існуе там і тут. І я думаю, што больш і я думаю, што культура тут, і яна не менш важная, ніж культура там на сённяшні дзень. Таму што мне здаецца, што найбольш выдатныя беларускія мастакі, пісьменнікі, паэты, яны зараз за Бугам, за мяжой. Яны тут. І на гэта пытанне адказ можа быць толькі адзін. Культура замежная, культура на эміграцыі. А бацькаўшчына, яна ж, ведаеце, яна ж у нас у душы, яна ж у сэрцы. Неважна, што мы на польскай зямлі, на літоўскай зямлі, на чэшскай зямлі. Але бацькаўшчына, яна ж у душы, яна ж у сэрцы. Это тое самае, ведаеце, як і калі была першая беларуская і другая беларуская эміграцыя. Памятаеце, беларуская культура існавала і там, і тут. Наталья Арсеньева пісала надзвычайныя вершы ў Нью-Йорку. І не толькі яна. Былі пісьменнікі, якія тварылі і ў Аргентыне нават. Ведаеце, такі быў Мерляк. Таксама пісаў на беларускай мове. Так што, я думаю, на сённяшні дзень развіццё беларускай культуры тут за мяжой, яно падтрымлівае не толькі нас, беларусаў, але гэта вельмі важна і для гісторыі, для нашай будучыні. І я ўпэўнены, што пакуль там на бацькаўшчыне няма варункаў для існавання этой беларускай культуры, вольнай беларускага мастацтва, вольнага беларускага мастацтва, яно будзе развівацца тут. І будзе, мне здаецца, яно мае развівацца для каго? З бацькаўшчыны выехаў 1 мільён людзей.
І ведаеце, што цікава, што з Украіны таксама выехала чацвёртая частка народу. Амаль 10 мільёнаў. Такая афіцыйная статыстыка. Але гэта іншая эміграцыя. У нас наша эміграцыя, она галоўным чынам палітычная. На Украіне часткова палітычная, а часткова так званая зарабковая эміграцыя. У нас практычна амаль уся эміграцыя палітычная. І я не ведаю, вот сярод маіх знаёмаў беларуса, які б не меў вышэйшую адукацыю, не інтэлігент. Ну, ёсць, конечно, мы павінны вымушаныя працаваць часам і на будовах, і на іншых працах. Эміграцыя заўсёды цяжкая справа. Мае пачаткі таксама былі вельмі не надта, але так ужо атрымалася, што проста мне пашчасціла. Хаця першую маю кніжку, вось якую там я паказваў вам, я пісаў па-расейску, ну, аж моя жонка першая, она перакладала, але паволі пачаў пісаць, яна ўжо не мела часу, я пачаў пісаць па-польску, людзі дапамагалі, правілі, але часам было такое, лепш ты пісаў па-руску, ніж правіць твою польскую мову. Ну, а сёння, бачыце, ўжо пішу па-польску, нават маю праблемы пісаць па-беларуску ці там па-расейску. Бо польская мова, бо большую частку жыцця я ўжо тут. Я ўжо тут. Мікола, скажыце, калі ласка, вось ці цяпер вось сярод беларускіх даследчыкаў, якія ў Польшчы, альбо студэнтаў, вы сустракалі штосьці вось нейкія цікавыя працы, цікавыя тэмы, бо так уже столькі людзей прыехала, то напэўна вы сутыкаліся, то можа быць вы можаце распавесці пра такі вось цікавы досвед, тое, што беларускія даследчыкі прыносяць цяпер у Польшчу. Ведаеце, я ж выкладаю не толькі тут ва Вроцлаве, в Аполе, это мой галоўны універсітэт, але я выкладаю таксама і на Варшаўскім універсітэце. І там сапраўды есть такой студыум усходняй Еўропы на чале з дырэктарам Янам Маліцкім, вялікім, можна сказаць, нашим сябрам Беларусі, які таксама амаль 10, больш за 10 разам з Александром Міленкевічем кіруюць праграмай Каліноўскага. І я там даволі шмат меў студэнтаў беларусаў, якія пісалі ў мяне і працы магістарскія, і ліцэнзіяцкія працы. І сапраўды вельмі цікавыя. І пісаліся працы пра... Я ўжо не памятаю па прозвішчах, але меў студэнтаў пасля беларускага коласаўскага ліцэю, якія пісалі і пра беларусізацыю, і пра беларускую літаратуру. Але каб прыпомніць нейкую такую працу, якая зрабіла на мяне вялікае ўражанне, цяжка, але ўсе працы гэта былі працы, якія не маглі паўстаць там на бацькаўшчыне. Гэта былі працы, якія пісалі пра тое, што там немагчыма напісаць. Но намагаюся прыпомніць. Не прыпомню. Ну, уже ведаеце. Ну, калі бы это падрыхтавацца, то, магчыма, я пайшоў бы там і знайшоў. Бо я не выкідаю свае працы сваіх выхаванцаў. Вось. Але іншыя тут даволі шмат беларускіх навукоўцаў, якія пішуць і па-беларуску, і ведаеце, пры Варшаўскім універсітэце існуе беларускі асяродак, в якім працуюць беларускія навукоўцы, якія пішуць даволі цікавыя працы. Вось. Так што сярод беларускіх гісторыкаў, мне здаецца, з
таких знаних, ну, мені здається, більше як половина сьогодні знаходиться тут, за межою. Звісно, повстають праці. Це те саме, як з мистецтвом. Наука так само зараз за межою і повстає вольная беларуская навука, асабліва ў гуманітарных навуках. Зразумела. А тут яшчэ пытаюцца, ёсць такое пытанне адносна вось якраз гісторыі і такіх сучасных тэхналогій, бо ёсць пытанне адносна таго, як вы ставіцеся да таго, што пра гісторыю расказваюць, ну, літаральна транслююць блогеры, то бок людзі, якія ведуць у сацыяльных сетках, на Ютубе, то вось пытанне, як вы да гэтага ставіцеся і ўвогуле, ну, як можна папулярызаваць гісторыю? Но справа ў тым, што ну, вот у нас сёння колькі удзельнікаў, я нават не ведаю, ну, 30, может, 25, не ведаю, но не болей. Але, напрыклад, ёсць такі вядомы ютубер польскі Пётр Зыховіч, які ён даволі вядомы, і ён са мной награў, каб я не памыліўся, 4 фільмы, такія паўтарагадзінныя на польскай мове. І ён пазней мне званіць, говорит, ты ведаеш, колькі я глядаю цябе? Колькі наведвальнікаў? 500 000. Так что, ну что тут говорить? Конечно, ютуберы, и тое, што яны распаўсюджваюць, і тое, што это адбываецца, это, конечно, непараўнальна з тымі нашымі сустрэчамі. Там, конечно, гэта разыходзіцца тысячы людзей. І ну, я гісторык, я пишу кніжкі, но вот одна кніжка у меня, вот гэта про паўстанне, это, здаецца, выйшла 20 000 экземпляраў. Здавалася, для Польши гэта даволі шмат. Вот і написаў такую кніжку, якая называется таксама шмат выйшла, і нават прызналі яе адной з лепшых кніжак года, называется «Камунізм по-польску». Значит, ну як тое, што зрабіў той камунізм, як на яго глядзелі з Москвы, ну, так стараюся зацікавіць, таксама выйшла даволі шмат. Але гэта абсалютна немагчыма параўнаць з тымі фільмамі, якія нагрываюць ютубер. Так што это вельмі цікава, вельмі добрая з'ява. Конечно, там з'яўляюцца і вельмі такія, ну, спрэчныя погляды, некаторыя рэчы, якія там гавораць, ну, скажем так. Але так. фармальна ж такі ютубер не мае рэцэнзентаў, не мае рады навуковай. Ён як бы троху іншая вага яго выказванняў, чым навукоўца, які гэта даследаваў і як бы працу якога праверылі іншыя людзі. Так. І таму я хочу сказаць, што гэтыя абодвы лініі распаўсюджвання інфармацыі, і тая навуковая, дзе пішацца кніжка на падставе десяткаў архіваў, сотні кніжак, вывучаюцца розныя погляды, пазней гэтую кнігу рэцэнзуюць нейкія навукоўцы вельмі вядомыя. І ютуберы, якія сапраўды не маюць ніякай рады, гэтыя два варыянты распаўсюджвання ведаў. Конечно, і тут таксама ўсё суб'ектыўна. Гісторыя даволі суб'ектыўная навука, я вам хочу сказаць. Калі я напісаў гэтую кнігу па варшаўскага паўстання, тут на мяне так накінуліся, нават абвінавачвалі, што гэта як бы падлізванне палякам. Што я, ведаеце, што ну, там іншы погляд я там выказваў тым, што бо ёсць частка палякаў, якія называюць паўстанне варшаўскае гэта злачынства супраць польскага народа. Ну, сапраўды, загінула 200 000 людзей. Варшава была практычна знішчана. Практычна засталося 10% толькі дамоў. Цэнтрум Варшавы
выглядала, ведаеце, як каменная пустыня нейкая. Немцы пасля падаўлення паўстання практычна ўсё, што засталося яшчэ пасля паўстання, разбурылі з помощью, з дапамогаю розных мінаў, ведаеце, розных прылад выбуховых. Практычна каменная пустыня. Ну і 200 тысяч людзей загінула. Так што, як бачыце, гэта была трагедыя. А у меня там был погляд такі, што ўсё ж такі, нягледзячы на ўсе страшлівыя страты, это было важнае для таго, і таму Сталін у сувязі з гэтым паўстаннем, кроў была пролітая не напрасна. І таму Сталін, ведаючы аб тым, што палякі здольныя на падобныя паўстанні, на падобную змаганне, вырашыў пасля вайны ў Польшчы увесці значна больш ліберальны камуністычную сістэму, ніж у іншых краінах, ніж у Савецкім Саюзу. Тут не было паўторкі калектывізацыі, індустрыялізацыі, тут не было таких рэпрэсій, як у 1937 годзе ў Савецкім Саюзе. Больш таго, палякі самі называлі свою камуністычную сістэму самы весёлы барак у варшаўскім дагаворы, у Сэве, ва ўсходняй Еўропе. І сапраўды, польскі камуністычны сістэма быў самы ліберальны з усіх краінаў усходняй Еўропы. Ну, але той погляд, які я там выглядаў, таксама вельмі моцна крытыкавалі і даволі актыўна супрацьстаяли. Але такава наука, так? Тут розныя погляды, і свой погляд трэба бараніць, за яго трэба змагацца. Зразумела. Спадар Мікола, ну, я больш не маю пытанняў. Мне здаецца, што ад слухачоў таксама мы не маем пытанняў. Толькі што, можа быць, напрыканец размовы такое, як бы з вашага боку, як бы, ну, такая парада, альбо, не ведаю, тым беларусам, якія захочуць у Польшчы паспрабаваць знайсці сябе ў навуцы, пабудаваць кар'еру, што бы вы ім маглі падказаць, як гэта, ну, нейкія падводныя камяні, якія існуюць, як абысці, на што звяртаць увагу? Ну, перш за ўсё, трэба вызначыць себе нейкі галоўны кірунак. І нягледзячы на цяжкасці, якія будуць па дарозе, не звяртаць увагу, ісці і змагацца да канца, практычна. Толькі не разгубляцца. Гэта самае галоўнае. Ну і яшчэ я бы параіў, конечно, супрацоўнічаць з беларускім вольным універсітэтам. Это вельмі важна. Это арганізацыя, это пляцоўка, якая мае вялікія магчымасці і якая сапраўды паставіла себе за мэту дапамагаць усім тым людзям, якія будуць намагацца працягваць сваю навуковую кар'еру тут, у Польшчы. Ну і самае галоўнае, аб чым я ўжо гаварыў, не забывайце родную мову, не забывайце тое, што вы беларусы, і працягвайце сваю навуковую кар'еру як беларусы, а не як, ну, не ведаю, еўрапейцы ці людзі, пазбаўленыя нацыянальных карэнняў. Это вельмі важна. Дзякуй вам вялікі за размову. Спадзяюся, што нашы слухачы прыслухаюцца да вашых парадаў. Ну і жадаю таксама усяго найлепшага ў вашай далейшай навуковай дзейнасці. Дзякуй таксама і ўсяго найлепшага усім слухачам. Дзякуем вялікі. Дзякуй.